Паважаныя чытачы, мы прапануем вашай увазе невялікі агляд новых кніг сучасных аўтараў сусветнай літаратуры, перакладзеных на беларускую мову. Адна з іх «Не адпускай мяне». «Не адпускай мяне» – гэта раман вядомага брытанскага пісьменніка, лаўрэата Нобелевской премии 2017 года Кадзуо Исигуро. І паводле версіі аўтарытэтнага часопіса Time, гэты раман увайшоў у лік 100 найлепшых англамоўных раманаў за апошняе стагоддзе. Наступная кніга «Окулярнік». Падзеі дэтэктыўнага рамана вядомай польскай пісьменніцы беларускага паходжання Катажыны Бонды адбываюцца ў падляшскім мястэчку Гайнаўка. У ім некалькі сюжэтных ліній, адной з якіх з'яўляецца трагічная гісторыя забойства ў 1946 годзе некалькіх дзесяткаў сялян-беларусаў жаўнерамі арміі краёвай. Раман «Окулярнік» пасля выхаду ў Польшы адразу стаў сенсацыяй, здабыўшы шалёную папулярнасць у чытачоў і выклікаў бурную дыскусію ў польскай прэсе. Наступны твор «Стамбул. Горад і ўспаміны». «Стамбул. Горад і ўспаміны» – гэта адна з самых вядомых кніг славутага турэцкага пісьменніка Архана Памука. Менавіта за атмасферу Стамбула, якая прысутнічае ў творах Памука, ён і атрымаў Нобелевскую прэмію па літаратуру ў 2006 годзе. Пісьменнік стварыў нязвыклую кнігу. Гэта і раман-аўтабіяграфія, гэта і сямейная сага, гэта і энцыклапедыя горада, і гэта альбом з цудоўнымі здымкамі і гравюрамі. Рада прадставіць гістарычны двухтомнік «Богуслав Радзівіл» Ірыны Данеўскай. «Богуслав Радзівіл. Нямецкі прынц». Першая кніга. Яна прысвечана юнацтву маладым гадам знакамітага прадстаўніка магутнага магнацкага роду з вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Аўтар, абапіраючыся на дакументы эпохі, стварае шырокае палатно бурлівага жыцця Богуслава Радзівіла. Ён увайшоў у гісторыю не толькі як таленавіты палітык і дыпламат, але і праславіўся подзвігамі на амурным полі. У другой кнізе гістарычнага раман-эпапеі Богуслав Радзівіл, якая называецца «Генерал караля», апісваюцца крывавыя падзеі 1648-1655 гадоў, калі украінскія, беларускія, польскія, літоўскія, малдаўскія землі ахапілі шматлікія збройныя канфлікты, якія ўвайшлі ў гісторыю пад назвай «Патоп». Бесклапотны шукальнік прыгод Богуслав Радзівіл становіцца генералам войска Рэчы Паспалітай, а яго стрыечны брат Януш узначальвае ўзброеныя сілы вялікага княства Літоўскага. Непераможны да гэтых пор украінскі гетман Богдан Хмельніцкі церпіць балючыя паражэнні ў гучных бітвах з удзелам радзівілаў. Што далей? Чытайце і аб гэтым паведайце. Прыемна адзначыць, што беларускі чытач мае такую, як сказаць, магчымасць пазнаёміцца з творчасцю сучасных пісьменнікаў сусветнай літаратуры менавіта на роднай мове.